23 верасня, панядзелак у эфіры Белсадзум, Віталь Бабін, галоўныя навіны дня і аналітыка цягам бліжэйшай паўгадзіны вашай увазе. У Магілёве мужчына адбіваўся ад губазікаўцаў ножом. Што вядома? Наталья Качанова пагражае дальнабойнікам. Што канкрэтна непакоіць чыноўніцу, якая падняла з гэтай нагоды ажно 3 міністэрствы. Лукашенко вельмі хоча трапіць у Саудаўскую Аравію і адначасова з тым запрашае ў Беларусь кіраўніка вайсковай хунты з таталітарнай дзяржавы. У Беларусі зноў абмяркоўваюць дармаедаў, гэтым разам дальнабойнікаў, якія працуюць за мяжой, але карыстаюцца сацыяльнымі дабротамі ў дома. На прыёме ў старшыні Савету Рэспублікі Наталі Качанавай жыхарка Бабруйску паскардзілася, што ейны былы муж, лічачыся ў Беларусі няробцам, працуе ў Літве і плоціць аліменты як дармаед. Гэта значыць удвая менш, як трэба паводле закону. Абураная гэтым Качанова даручыла ўзяць пытанне пад асаблівы кантроль, прыцягваючы міністра ўнутраных справаў, працы і сацыяльнай абароны, а таксама намесніка міністра юстыцыі. Паводле яе, сем'і дармаедаў карыстаюцца сацыяльнымі дабротамі, пакуль іхныя мужыкі працуюць за мяжою. Лукашэнкаўскія ўлады пастанавілі актыўней змагацца з такімі сітуацыямі, абмяркоўваючы больш жорсткія захады для тых, хто, працуючы за мяжою, фактычна пазбягае выплаты падаткаў і ўзносаў у Беларусі. Нагадаем, што цяпер дармаедамі лічацца тыя, хто з'ехаў за мяжу больш як на 30 дзён і не працуе па працоўных дамовах у краінах Еўразійскага эканамічнага саюзу. Гэтыя грамадзяне абавязаныя сплочваць некаторыя камунальныя паслугі паводле поўных тарыфаў. З намі на сувязі Дзяніс Садоўскі з беларускага прафсаюзнага руху. Спадар Дзяніс, вітаю вас. Добрый день. На ваш погляд, чаму Наталлі Качанавай давялося напружыць ажно 3 міністэрствы, каб вось развязаць гэтае пытанне з дальнабойнікамі? Ну, зараз беларуская эканоміка знаходіцца відавочна в эканамічнай крызе, і яны шукаюць любыя грошы для таго, каб дзіры гэтыя залатаць і, конечно же, збіраць грошы са сваіх грамадзян. Гэта найбольш простая схема, гэта не зарабляць, гэта не працаваць, нейкія прадпрыемствы будаваць, гэта проста збіраць дань з тых, з каго еще не сабралі. Ну і вось зараз дайшло до дальнабойшчыкаў, ну і, напэўна, вось іх чарга плаціць дань па версіі беларускай дзяржавы. Але, на ваш погляд, ці патрэбна ажно 3 міністэрства падключаць дзеля таго, каб вырашыць пытанне з уплатам падаткаў ад тых, хто працуе за мяжою? Ну, гэта ім там внутрі віднее, колькі міністэрстваў для гэтага патрэбна, але ну хіба дармаедаў на дзяржаўнай службе дастаткова, каб трэба чымсьці загружаць працы. Таму падключаюць всех, каб некую сэнс свайго існавання пацвердзіць. На ваш погляд, ці ёсць нейкія рэальныя рычагі ўплыву уладаў, каб уздзейнічаць на дальнабойнікаў, якія тым не менш разам з тым вось прывозяць валюту ў нашу краіну, то бок так ці інакш укладаюцца ў нашу эканоміку? Ну, калі гэтай дальнамой, тым не менш, альбо іхнія сем'і жывуць на тэрыторыі Беларусі, то так, хіба в такім разе ціск магчымы. Перш за ўсё, гэта стандартна для тых, каго дзяржава лічыць людзьмі, которые не вкладаюцца в эканоміку, дармаедамі, как они их называют. Гэта, перш за ўсё, введение полной коммунальной оплаты за жилье. И для таких людей, для их семей, для их кватэр, хіба такая норма, хіба што і будзе прымяняцца. І гэта той ціск, які дзяржава можа вводзіць в дачыненні да гэтых асоб. Але перад самой выбарчай кампаніяй, якая мусіць адбыцца на лета ў 2025 годзе, ну, пагадзіцеся, не вельмі дальнавіднае, не вельмі добрае такое рашэнне зараз вось зноўку ўздымаць гэтую тэму. Ну, ведаеце, мне падаецца, што пасля оно і до 2020 года не асабліва было пытанне выбараў, хоць тады хаця бы стваралі нейкую бачнасць і сапраўды перед выбарамі зачастую вводзілі нейкія дадатковыя льготы, старались неяк не злаваць электарат, то зараз, мне падаецца, настолькі зараз заціснуты гайкі в Беларусі, што пытанне не стаіць у тым, каб
штосьці рабіць для таго, чтобы за іх не прагаласуюць. За іх і так ніхто не прагаласуе, гэта відавочна. Іх галоўная задача зараз будзе утрымаць уладу, не дапусціць 2020 года, і яны в гэтым накірунку працуюць. І таму пытанне дадатковых нейкіх падаткаў для даволі невялікай катэгорыі, як дальнабоі, яны не расцэньваюць як нейкую сур'ёзную пагрозу, якая можа прывесці да нейкіх сацыяльных праблем. То бок нейкіх хваляванняў, пратэстаў з гэтай нагоды таксама чакаць не варта. Відавочна, в Беларусі зараз увогуле казаць пра пратэсты, мягка кажучы, цяжка з улікам всей сітуацыі, которая зараз ёсць. Ну а калі мы кажам пра такую, правду скажем, невялікую сегмент працоўных як дальнабоі, то відавочна. Я думаю, што дальнабойщики в таком выпадку хіба што прымуць рашэнне просто перевозить свои семьи и будут просто, як і іншыя сферы працоўных, просто стараться в ближайший час переехать в іншую краіну для того, как просто жить спокойно и не турбоваться за себя и за свою семью. Але разам з тым, калі вось казаць пра гэтую захаду, пра якую вы кажаце, пра поўную аплату камунальных паслугаў, бо зараз так званыя дармаеды аплачваюць па поўных тарыфах, калі я не памыляюся, газ, ацяпленне, напрыклад. Ці гэта таксама не стане вялізнай праблемай для гэтых сем'яў, бо і так беларусы дакладна не ведаюць, колькі яны аплачваюць камунальныя паслугі. Я маю на ўвазе, ці яны пакрываюць поўную кошт гэтых тарыфаў. Опять же таки, сапраўды, гэта все залежыць ад таго, ці давяряем мы беларускай дзяржаве, ці не давяряем. Большасць беларусаў, я думаю, не давяряюць, таму, конечно ж, ты лічбы, якія выставляюць, так бы мовіць, дармаедам беларуская дзяржава, мне падаецца, сапраўды яны таксама, мягка кажучы, завышаныя, але гэта як бы штрафы. Яны просто гэта называюць камунальнымі паслугі, в рэальнасці гэта яны просто вводзяць для іх нейкія такія размерныя штрафы, такім чынам стымулюючы гэтых людзей знаходзіць працу, альбо будуць плаціць гэтай такія звыш камунальныя падаткі. І в сітуацыі з дальнабоямі ровно такая сітуацыя. З іх альбо спатрабуюць, каб яны афіцыйна неяк уладкаваліся намінальна альбо неяк в Беларусі, альбо людзі просто будуць вымушаны такім чынам з'язджаць з краіны. На ваш погляд, досыць вялікая колькасць беларусаў усё ж такі працуе ў гэтай галіне, займаецца перавозкамі. Калі зараз узніклі праблемы з візамі, з атрыманнем працоўных візаў у краіны Еўразвязу, то дальнабойнікі могуць пераарыентавацца на Расію, напрыклад, на Казахстан, на іншыя краіны. Наколькі можа быць вялікая колькасць людзей закранутая вось гэтымі захадамі, якія можа вымысліць спадарня Качанова? У меня нету лічбаў, колькі, якой адсотак працоўных з'яўляюцца дальнабойшчыкамі, але не думаю, што гэта сапраўды нейкая значная колькасць, якая ўплывае на эканоміку. Думаю, што тут больше сапраўды нейкім чыне такі паказальны працэс для того, каб просто іншыя все накірункі працоўных пра гэта задумаліся, хто яшчэ афіцыйна не ўладкаваны. На прыкладзе дальнабойшчыкаў паказваецца всім, хто афіцыйна не працуе ў Беларусі, што і да вас дойдуць, і вам трэба плаціць падаткі в беларускую казну. А іначай да вас таксама мы дойдзем. Яшчэ одно пытанне, якое хвалюе беларусак, дакладна тых, хто сустракаўся са спадарняй Качанавай на прыёме ў Бабруйску, тое, што іхныя былыя сужэнцы, якія працуюць дальнабойнікамі, не аплачваюць аліменты, бо лічацца як дармаеды, як беспрацоўныя ў Беларусі, плацяць па мінімалцы. На ваш погляд, у Міністэрства ўнутраных спраў і іншых нейкіх органаў, увогуле ва ўладаў Беларусі, ці ёсць дзейсныя таксама захады на тых людзей, якія вось не плацяць гэтыя аліменты? Аліменты — это, конечно, іншы ўжо накірунак працы дзяржавы, увогуле размовы. Безумоўна, гэта вялікая праблема для Беларусі. І, конечно же, есть механізмы, яны распрацаваныя і дзейнічаюць не толькі в Беларусі, па ўсім свеце. Мы ведаем, што для тых, хто не плаціць аліменты, абмяжоўваюць выезд за мяжы. Для іх таксама вводзяцца нейкія іншыя пакаранні, которые павінны іх накіроўваць на то, чтобы яны пачалі плаціць аліменты. Але зачастую сапраўды
есть выпадки, когда элементы не платятся из-за того, что человек не хочет их платить. А зачастую, и в подавляющей большасці выпадкаў, люди не платят элементы, потому что сапраўды яны таксама просто не запрацоўваюць дастатковай колькасці гэтых грошай. Гэта не значит, что элементы не трэба платіць, але гэта сапраўды такі вот ком праблем. Проблем в экономике, низкие заработки, не платятся элементы, соответственно, потому что человек сам выживает, альбо просто социальная безотказность за свою бывшую семью. Это так само сур'ёзная праблема. Ну і напрыканцы нашай размовы, спадар Дзеніс, такое пытанне. Бачым, што ўлады вельмі занепакоеныя тым, што мала кадраў застаецца ў Беларусі, што шмат людзей з'язджае і адначасова з тым уводзяць вось такія рэпрэсіўныя законы, як у адносінах да дальнабойнікаў могуць увесці ў тым ліку. На ваш погляд, чаму ўсё ж такі сутыкаюцца вось дзве розныя кропкі погляду на гэтую праблему? Калі Мінэканомікі кажа пра тое, што трэба задзейнічаць усе рэсурсы, каб людзі заставаліся ў Беларусі, ну а іншыя, скажем так, карныя органы прыдумляюць усё новыя і новыя драконаўскія законы, каб беларусы масава з'язджалі з нашай краіны. Ну, потому что разные министерства отказывают за разные задачи и их разные показчики. Коли у одних это показчик сапраўды, их показчики зависят от того, как человек не съезжал с краины, и тогда сапраўды эти показчики у этого министерства будут выконываться, то у іншого министерства это колькасць собраных штрафаў альбо колькасць сабраных грошай з таго альбо інога супрацоўніка. І яны выконваюць свае задачы. То есть ім не важна, чалавек з'едзе ці не з'едзе. Ну, калі чалавек з'ехаў, ну што мы з яго можам взяць? А калі ён еще не з'ехаў, то мы з яго 3 шкуры спусцім. І так яны і працуюць. То есть гэта нескаардынаванасць дзяржаўнай палітыцы в гэтай сферы, которая приводит к таким праблемам. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй. Расійскі палітык Ілля Яшын, які выйшаў з калоніі ў рамках маштабнага абмену, агучыў сваю версію хвалі памілаванняў палітвязняў у Беларусі. На сустрэчы з прыхільнікамі ў Вільні ён заявіў, што Лукашенка абменьвае людзей на дэталі для самалётаў Белавіі. Пацверджанне сваім словам ён не прывёў. Пра іншыя падзеі ў свеце глядзіце ў нашым традыцыйным аглядзе. У Магілёве мужчына напаў з ножом на міліцыянтаў. Інцыдэнт адбыўся сёння раніцай на праспекце Пушкіна, калі аператыўнікі апазналі мясцовага жыхара, падазраванага ў нібыта экстрэмісцкай дзейнасці. Паводле версіі губазікаўцаў, падчас спробы правесці з ім прафілактычную гутарку, мужчына раптоўна дастаў нож і нанёс працаўнікам міліцыі удары. Падазраваны затрыманы. Пры ім знайшлі яшчэ адзін нож і пісталет. Адзін з міліцыянтаў, які быў апрануты ў цывільнае адзенне, атрымаў раненні. Яму аказвалі медычную дапамогу. На месца здарэння выехаў міністр унутраных справаў Іван Кубракоў. Беларусь і Расія спрабавалі сарваць глобальную рэформу ААН на саміце будучыні ў Нью-Йорку, але апынуліся ў меншасці. На саміце быў прыняты пакт аб будучыні, што надае ААН больш паўнамоцтваў для развязання надзённых праблемаў, у тым ліку для выкаранення галечы і ядравага разбраення. Генеральны сакратар ААН Антоніо Гутэрыш адзначыў, што пастанову прынялі з напружаннем, а 54 краіны Афрыкі выступілі супраць спробаў Расіі унесці папраўкі, што скасавалі б значэнне рэформы. Канцлер нямецчыны Оляф Шольц падкрэсліў важнасць рэалізацыі 50 пунктаў пакту. У Расіі выпрабаванні міжкантынентальнай балістычнай ракеты «Сармат» завершыліся выбухам у шахце і разбурэннем палігону. Пра гэта паведамляе осень-даследнік Інтэлшызо. Расія афіцыйна не паведамляла пра вучэнні, аднак амерыканскі выведны самалёт не зафіксаваў запуску. Ён заўважыў толькі пажарныя машыны. Гэта ўжо 4-е няўдалае выпрабаванне ракеты «Сармат», што мае замяніць ракету «Ваявода». Афрыку накрыў снег. Моцны снегапад у паўднёва-афрыканскай рэспубліцы спаралізаваў рух, асабліва на шашы Н3 паміж Йоганнесбургам і Дурбанам. Службы пільнай дапамогі не маглі дабрацца да кіроўцаў. Некаторыя з аўтамабілістаў атрымалі коўдру і ежу. Аўтобусы затрымаліся на аўтазаправачных станцыях на 7 гадзінаў. У некаторых раёнах выпала да 2 метраў снегу. Паляпшэння надвор'я сіноптыкі не прадказваюць. Руслан Ігнатович, Белсат.
Александр Лукашенко напрошваецца ў госці да саудаўскага караля і ягонага сына прынца, выказваючы жаданне наведаць Эр-Рыяд з афіцыйным візітам. Пра такую магчымасць дыктатар папрасіў у сваім віншаванні з нагоды нацыянальнага дня Саудаўскай Аравіі. Лукашенко не забыўся згадаць, як гэтая краіна, цытата, упэўнена стварае эканоміку ў будучыні. Узурпатар выказаў гатовасць абмеркаваць важныя пытанні ў палітычнай, эканамічнай і гуманітарнай сферах. Дыпламатычныя намаганні Лукашэнкі на гэтым не завяршыліся. Ён адправіў цёплае віншаванне лідару ваеннай хунты М'янмы Мін Аун Ляйну ў гонар 25годдзя устанаўлення дыпламатычных стасункаў паміж краінамі. І не выпусціў магчымасці запрасіць яго да сябе ў госці. Нагадаем, што 2 лютага 2021 года пад кіраўніцтвам галоўнакамандуючага ўзброенымі сіламі Мін Аун Ляйна ў М'янме адбыўся вайсковы пераварот, што выклікаў масавыя пратэсты і грамадзянскую вайну. Праз гвалт у выніку гэтага канфлікту загінулі прыблізна 21 000 асобаў. З намі на сувязі кандыдат гістарычных навук Евген Красулін. Спадар Евген, вітаю вас. Дзень добры. Як лічыце, чаму для Лукашэнкі так важна патрапіць у Саудаўскую Аравію? Ці, магчыма, гэта таму, што не заладзіліся адносіны з іншай арабскай краінай, я маю на ўвазе Аб'яднанымі Арабскімі Эміратамі? Я думаю, што для Лукашэнкі цяпер вельмі істотна патрапіць куды заўгодна, каб толькі там прынялі. А тым больш, што Саудаўская Аравія цяпер стаіць на такой стартавай пазіцыі, якую пазначыў для яе спадковы прынц Мохаммед бін Салман, які напісаў некалькі год таму ўжо візію 2030, так званую, у якой Саудаўская Аравія паўстае да канца гэтага дзесяцігоддзя як адзін з такіх, цяжкавагавых цэнтраў міжнароднай палітыкі, прынамсі на Блізкім Усходзе. І калі раней Саудаўская Аравія гэта была адназначна краіна, якая ішла ў фарватары Злучаных Штатаў Амерыкі, цяпер Саудаўская Аравія больш схіляецца да такіх арганізацый, як Шанхайская арганізацыя супрацоўніцтва, як БРИКС той самы, то бок тыя арганізацыі, якія цяпер у нас асацыююцца, скажем так, з іншым полюсам міжнароднай палітыкі, не тым, да якога належаць Злучаныя Штаты Амерыкі і іншыя дэмакратычныя краіны Захаду. То бок блізкімі па духу да Лукашэнку? Абсалютна верна, і, уласна кажучы, палітычны рэжым у Саудаўскай Аравіі, ён у некаторых сваіх праявах нагадвае цяперашні рэжым Лукашэнкі, у прыватнасці ў сваім стаўленні да правоў чалавека. Дарэчы, нягледзячы на тое, што Саудаўская Аравія дэкларавала не так даўно, зноўку ў рамках гэтай візіі 2030, пэўную лібералізацыю па некаторых кірунках, напрыклад, па правах жанчынаў, у прыватнасці правы на кіраванне аўтатранспартам. Тым не менш, можна упэўніцца, што у той жа час улады Саудаўскай Аравіі з падачы таго самага Мохаммеда бін Салмана праводзяць больш жорсткую палітыку ў дачыненні да апанентаў рэжыму. Вось год таму прыблізна, крышачку болей ужо, зрабілася вядомым, што смяротны вырак атрымаў адзін былы настаўнік, які у сацыяльным сеціве X, былы Twitter, посціў там некаторыя крытычныя заўвагі ў адрас саудаўскага кіраўніцтва. Усяго 10 фаловераў. 2 аккаунты, 10 фаловераў, смяротны вырак, вось праз павешанне. І гэта паказвае так блізкасць палітыкі рэжымаў, што ў Беларусі, што ў Саудаўскай Аравіі да сваіх апанентаў. А як вядома, сіміліс сімілі гаўдэт, і вось Лукашенко і спрабуе знайсці некія для сабе вонкавыя маршруцікі, якія, хто яго ведае, можа будуць карыснымі ў далейшым. А ці Саудаўская Аравія зацікаўлена ўвогуле ў такой сустрэчы? Я б не казаў, што надта зацікаўленай, но тут могуць, канешне, папрасіць расійскія таварышы за свайго малодшага братца. І тады саудаўскія ўлады могуць, скажем так, чаму не запрасіць гэтага экзатычнага таварыша наведаць іхнюю краіну.
Але Лукашенко ў першую чаргу чым зацікаўлены, бо Саудаўская Аравія досыць багатая краіна, і на прыкладзе Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў ведаем, што у беларускага дыктатара там вельмі шмат розных цікавасцей. Я кажу не толькі пра каштоўныя нейкія металы, а таксама ёсць інфармацыя і расследаванні журналістаў пра тое, што там Александр Лукашенко захоўвае вялізную частку сваіх накапленняў. А з Саудаўскай Аравіі што? Ну, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты гэта яшчэ і хаб, такі даволі вялікі, з якога сцяжынкі ведуць і ў іншыя рэгіёны, у прыватнасці ў Афрыку, дзе таксама, як мы ведаем, ёсць некаторыя інтарэсы сям'і. Саудаўская Аравія у такі хаб, ну, прынамсі, у агляднай будучыні наўрад ці пераўтворыцца, бо Саудаўская Аравія, яна ўсё ж такі адчувае сабе, ну, больш такой саліднай, скажем так, істотай на міжнароднай арэне. Ёсць, магчыма, у рэжыма спадзяванне, ну, на нейкія там інвестыцыі, можа, хто яго ведае. Но чым рэальна рэжым можа зацікавіць саудытаў, на дадзены момант казаць цяжка, бо тут скрозь тупік у нас атрымліваецца. І, уласна кажучы, ну, зноўку прадаем пацалункі, абдымкі, вось нейкія рэверансы на міжнароднай арэне, да і тое, наколькі ў гэтым зацікаўлена Саудаўская Аравія, казаць цяжка ў рэверансах з гэтага боку. Ну, вось арыентацыя Саудаўскай Аравіі на краіны БРИКС, на, скажем так, не тое, што збліжэнне, но больш уважлівае стаўленне, напрыклад, да Китая, да шанхайскай арганізацыі. Вось гэта можа, скажем, зацікавіць саудытаў, што, ну, ёсць такі малодшы партнер вось у гэтай кампаніі, да якой мы прыглядаемся, ну, так чаму б не правесці смотрыны гэтага малодшага партнера. Ну, калі з Саудаўскай Аравіі тут можна зразумець нейкія фінансавыя інтарэсы Александра Лукашэнкі, то што датычыць М'янмы, Александр Лукашенко запрашае ў Беларусь кіраўніка вайсковай хунты гэтай краіны, і разам з тым ведаем, што краіна, ну, не такая багатая, і больш за тое, што вельмі падобная ў плане да Беларусі, бо мае такі таталітарны дыктатарскі уклад. Тут, спадар Яўген, што можа стаяць за гэтым запрашэннем? Зноўку сіміліс сімілі гаўдат, падобнае радуецца падобнаму. Сапраўды, паміж рэжымамі ў М'янме і беларускім рэжымам каласальнае падабенства. Адзінае, што розніца, гэта тое, што ў М'янме ідзе ўзброеная барацьба, прычым там вельмі складаная схема гэтай барацьбы. Ну, магчыма, ўжо беларусы, наша аўдыторыя ведаюць, што там даўно, з 1948 году ідзе грамадзянская вайна паміж рознымі этнічнымі супольнасцямі гэтай краіны. Вось гэта на гэтую вайну наклалася яшчэ і барацьба супраць хунты з 21 году. Папоўніліся шэрагі этнічных войскаў праціўнікамі хунты. Дарэчы, для хунты цяпер вось у бягучы момант сітуацыя вельмі складаная. Яны згубілі у пачатку жніўня гэтага году адзін з істотных сваіх пунктаў, гэта горад Лашо на тэрыторыі штату Шан. Там знаходзіўся штаб паўночнага камандавання Татмадо, гэта ўзброеныя сілы хунты мьянмарскія. І зноўку звернем увагу, што калі ў Саудаўскую Аравію Лукашенко хоча палецець, у М'янму ён не хоча лепш вы да нас. Бо там значная частка, большая частка тэрыторыі, скажем так, кантралюецца не ўрадавымі сіламі. І там, канешне, можна чакаць разнастайных сюрпрызаў ад гэтага палёта туды. Таму лепш вось хай Мінаунклайн прылетае ў Беларусь. Но з тымі перспектывамі і зноўку з тым, што ёсць цяпер у хунты, зноўку выключна палітычныя крокі, што мы з вами браты, амаль блізняты, ну дык давайте хоць патусім. Што будзе чакаць хунту ў бліжэйшыя месяцы, я думаю, ніхто не можа прадказаць. Нельга казаць, што яна ўжо прайграла ўсё адназначна, бо яе яшчэ ёсць моцныя козыры, но тым не менш сітуацыя блізкая да крытычнай. Іншая справа, што, канешне, для М'янмы падзенне хунты не будзе азначаць міру і далейшага росквіту.
канфлікт хутчэй за ўсё працягнецца з невядомымі наступствамі для краіны. Но гэта, власна кажучы, не выпраўляе бягучую сітуацыю, не робіць стан хунты лепшым. Ну і гэта прымушае казаць, што там нейкіх эканамічных перспектываў няма, нават палітычных няма перспектыў. Ёсць бягучы момант, калі вось я дэманструю, што там са мной абшаюцца лідары іншых краін. Тым больш, што у Беларусі ўсё ж такі не ведаюць, якая сітуацыя ў М'янме, і будуць глядзець на візіт кіраўніка хунты як на візіт такога моцнага чалавека, моцнай рукі, якая паціскае іншую моцную руку. Профіт у пляне агітацыі і прапаганды. Будзем сачыць за гэтымі візітамі, калі яны, канешне, адбудуцца. Дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Сёння спаўняецца 100 гадоў з дня нараджэння Артура Вольскага, выдатнага савецкага і беларускага пісьменніка, які пакінуў значны след у беларускай культуры. Нарадзіўся ў сям'і іншага знанага літаратара Віталя Вольскага. У дзяцінстве марыў зрабіцца мастаком і нават вучыўся ў віцебскай мастацкай вучэльні, але жыццё змяніла планы. У гады вайны служыў у савецкім флоце, браў удзел у баях супраць Японіі на далёкім усходзе. Пасля вяртання да літаратуры працаваў у газетах і ўзначальваў тэатр юнага гледача ў Менску. Артур Вольскі зрабіў вялікі ўнёсак у беларускую культуру як перакладчык і арганізатар літаратурнага жыцця. Важную ролю ў беларускім культурніцкім жыцці адыграў як дырэктар Дому літаратара і кансультант Саюзу пісьменнікаў БССР. Ягоны сын Лявон Вольскі, славуты музыка і пісьменнік. Артур Вольскі памёр у 2002 годзе. Пра адметнасць творчасці Артура Вольскага нам распавёў ягоны сын Лявон, а таксама літаратуразнаўца Васіль Дранько-Майсюк. Ён быў такі незласлівы, досыць мяккі чалавек да пэўнай мяжы. Бо калі яго даводзілі там суворая савецкая рэчаіснасць у краме, напрыклад, ён мог і досыць сувора адрэагаваць на гэта. Але ён так у такім звычайным жыцці ён быў вельмі такі чалавек кампанейскі, мяккі, спакойны. Не ведаю, но ён на флоце адтарабаніў 10 гадоў. Атрымалася так, бо на вайне было 5. І пасля вайны не было, як мне потым распавядаў. Пра вайну амаль нічого не распавядаў, дарэчы, як сапраўдны ветэраны. З вершаў я хочу адзначыць паэтычны зборнік «Чарнічка» і паэтычны зборнік «Еду ў госці да слана». Это цудоўныя канцэптуальныя рэчы. У «Еду ў госці да слана» нам расказваецца пра зоапарк і розных жывёл. І выяўляецца такая сітуацыя, што жывёлы там па сутнасці як нейкім такім канцлагеры. Камусьці там нават добра, камусьці сярэдня, а камусьці вельмі і вельмі кепска. Вось. І па сутнасці это вобраз нашай несвабоднай дзяржавы. Вось што Вольскі паказаўшы ў 78 годзе. Найбуйнейшы фестываль піва «Актоберфест» праходзіць гэтымі днямі ў Нямецчыне. Напярэдадні ў сталіцы Баварыі Мюнхене адбыўся штогадовы касцюмаваны парад з удзелам духавых аркестраў і конных экіпажаў. Цэны на піва сёлета пабілі гістарычныя рэкорды. Літровы куфаль будзе каштаваць каля 15 еўраў. Як праходзіць найбуйнейшае ў свеце свята піва, глядзіце ў сюжэце без каментара. На гэтым завяршаем нашае выданне. Дзякуй за ўвагу. Глядзіце нас у будні. Адразу пасля выдання «Аб'ектыву». Зычу спадарству добрага вечара.